У 1739 годзе Дамінік Рэйтан пабраўся шлюбам з Тэрэзай з роду Валатковічаў. Вянчалі маладых у Менскім кафедральным саборы, а роўна праз год на дзень святога Тадеуша у іх нарадзіўся першанец Тадеуш, вядома. Дарэчы, іншы герой Беларусі, Тадеуш Касцюшка, прыходзіўся цёзку Рэйтану братам у трэцяй стрэчы. У іх былі агульныя прадзед і прабабка Дамінік Валатковіч і Тэрэза з Янішэўскіх. Тадеуш вучыўся ў езуіцкім калегіуме ў Нясвіжы, служыў у харугве вялікага гетмана Радзівіла Рыбанькі, пазней у харугве пані Каханку. І вось жнівень 1772 года Расія, Аўстрыя і Прусія дамовіліся аб падзеле Рэчы Паспалітай. У верасні яе паставілі перад фактам: збірайце сойм, падпішыце паперку, што ўсё законна, што падзел заснаваны на гісторыі і праве. Ад ВКЛ на карысць расійскай імперыі адрываліся землі з Полацкам, Віцебскам, Магілёвам і Гомелем, насельніцтвам больш як 1 300 000 чалавек. Вальны сойм Рэчы Паспалітай, вядомы сёння як падзельны, сабраўся ў красавіку 1773 года ў Варшаве. Між іншых паслоў былі наваградскія хлопцы Тадеуш Рэйтан і Самуэль Корсак. Да іх кампаніі далучыўся Мінчук Станіслаў Багушевіч. Рэйтан і Корсак атрымалі наказ усімі сіламі настойваць на поўнай эвакуацыі расійскіх войскаў з тэрыторыі княства, перашкаджаць працы сойма, пакуль не будуць абраныя паслы ў Еўропу. Ліцвіны мелі самы сур'ёзны настрой. У першы дзень сойм абіраў маршалка. Стаўленнікам расійскай імперыі быў Адам Панінскі. Праз уціск, подкупы і шантаж за яго прагаласавала большасць, але Рэйтан з аднадумцамі 4 дні не дазвалялі Панінскаму ўзначаліць сойм. Больш за тое, абвесцілі сойм незаконным. Так яно ў прынцыпе і было. Збор мусіў праходзіць у гародні, а маршалак мусіў быць ліцвін. Але хто зважаў на фармальнасці? Рэйтан не змірыўся. Ён проста падышоў да Панінскага і сказаў: «Я такі самы маршалак, як і вы. Я узурпую гэтую ўладу такой жа сілай, як і вы прысвойваеце яе сабе». Потым узяў жэзл маршалка і абвесціў: «Шаноўныя панове, і я, маршалак, раблюся ім і не пакінуў гэтай маёй пасады». Падкупленыя дэпутаты перанеслі паседжанне і разышліся. Да Рэйтана падступіліся імперскія агенты. Спачатку угаворвалі па-харошаму, потым спрабавалі падкупіць. Урэшце суд прыняў пастанову пазбавіць Рэйтана маёмасці і гонару і выгнаць яго з краіны. Але ўсё было марна, Рэйтан заставаўся непахісным. І вось развязка драмы. Самуэль Корсак выступае з прамовай, у якой выкрывае паслоў здраднікаў. Не чакаючы заканчэння выступу, тыя выходзяць з залы. У адказ Тадеуш Рэйтан лёг крыжам перад выхадам і закрычаў: «Забіце мяне, затапчыце, але не забівайце бацькаўшчыну». Гэтую сцэну паказаў у карціне «Заняпад Польшы» Ян Матэйка. Надалей Рэйтан, Корсак і Багушевіч не прымалі ўдзел у сойме. Для іх змаганне было скончанае. Знявераны і разбіты, Тадеуш Рэйтан вярнуўся ў родную Грушаўку. 5 гадоў ён пражыў затворнікам. Ён так і не ўбачыў канчатковую гібель радзімы. 8 жніўня 1780 года памёр праз 2 дні пасля няшчаснага выпадку. Пляменніца Рэйтана пісала, што да апошняй хвіліны жыцця Тадеуш трымаў за руку ксяндза. Гэта аспрэчвае міф пра самагубства Рэйтана. Пахаваны ў ляхавіцкім касцёле, лёс якога таксама сумны. Касцёл стаў праваслаўнай царквой, а потым увогуле быў зруйнаваны. Калі заходзяць размовы пра польскасць Тадеуша Рэйтана, варта задаць пытанне, дзе імёны польскіх пасланнікаў, якіх на сойме было ў 4 разы больш за ліцвінаў.